Слухай, нічого ж не зрозумела, будь нашим глядачам. Так, расскажем сначала. А лепей распавядзем спачатку. Ну, короче, все меня зовут Неспайка, потому что я не люблю спать. Меня забрали на лето к бабушке в деревню, там я познакомился с хатником, и мы победили злого хапуна. А еще... Не так. А яшчэ я сапраўдны беларус и вучу мову. Малайчынка, Няспайка. Кто это? Пойдем посмотрим, кто стучится к нам. А? Куды пойдем? Навошта пойдем? Давай поспим. Вечар добры ў хату. Даруйце за клопат, але можна ў вас знайсці прытулак на одну ноч. Нейкі подозроны тыпус. Ты что, не видишь? Ему помощь нужна. Калі ласка. Калі ласка. Ну, рассказывай, что случилось? А тое, што хутка восень і трэба ляцець у вырай. А что такое вырай? Гэта такое месца, дзе ўсім птушкам файна. Цеплыня, мора, жучкі смачныя. All inclusive, як кажуць. Вот оно что. А что случилось на пути у вырай? Звіхнуў крыло. Яно працуе, але трэба трошкі адпачыць. Ложак мне не патрэбны. Я стоячы пасплю. Я ж бусел. А я думал, ты аист. Аист. Гэта і ёсць бусел. Хорошо, оставайся с нами, бусел. Дзякуй вам вялікі. Цяпер мне значна лепей. Я паляцеў. Ваша дабрыня – гэта сапраўдны цуд. Хатник, а что такое цуд? Гэта чудо. Тогда бусел ошибся. Это совсем не цуд. А што гэта тады? Не знаю, цуд это когда там конфеты с неба падают, желания сбываются, когда летать умеешь. У мяне ёсць ідэя. Я ведаю, дзе пабачыць сапраўдны цуд. Сёння ж будзе ноч на купалле. Что это такое? Гэта свята такое ў беларусаў старажытнае, звязанае з сонцастаяннем, у час самага росквіту прыроды і лета. Менавіта ў гэтую ноч цвіце чароўная папараць-кветка, і ўсе ідуць яе шукаць. А з тым, хто адшукае, здараецца сапраўдны цуд. Хатник, а як будет лес по-беларуску? Лес А як будет красивый? прыгожы. Лес прыгожы. Праўду кажаш. Ха-ха-ха, час трошки повеселиться. Ну, вот мы и у пачатку. Ды не можа быць, я гэты лес ведаю як свой нос. Усё пад кантролем. Ты свой нос вывучи лепей. Ой, Тады будем шукаць папараць-кветку по-мойму. як гэта? Я буду крутиться, а ты останови мяне ў які-небудзь момант. Куды я буду глядзець, туды і пойдзем. Идем туды. Не-не-не, только не туды. Папараць-кветка! Ура, мы знайшлі, ура, победа! Перамога! Перамога! Усім вітаначкі! Короче, вы не поверите, мы нашли папараць-кветку, и она обалдеть какая прыгожая. Зрывай яе, ды пайшлі хутчэй адсюль. Бо мне падаецца, усё гэта неяк небяспечна. Добре смеется той, хто смеется. Добре, так. Напевно, так там було.
Ну все, хватит уже. Я буду спать по ночам, я обещаю. Я обещаю. Хутчэй бяжым. Ай-яй-яй-яй-яй! Мамочки! Ой! Няспайка, не бойся. Падумай пра тых, каго трымаеш у сваім сэрцы, і тады пераможаш свой страх. Чаго варон ловім? Хутчэй! Я буду ляцець і з гары паказваць шлях! Дзякуй табе, вялікі. Ды няма за што! Я пачуў, што вы ў бядзе і не мог зрабіць інакш. Я цяпер ведаю, што такое сапраўдны цуд.